Лятучий университет представляем уводзіную философию Владимира Мацкевича. Тут вам не расскажуць про тое, як мыслі вялікія філосафы. Не будуць даводзіць пра тое, у чым насамрэч фіз прыроды чалавека ці як пабудавана грамадства. Гэта серыя размоваў пра мысленне, якое разгортваецца тут і цяпер, і ідзе складаным шляхам пытанняў і адказаў. 10 гадоў таму вы прачыталі серыю лекцый «Уводзіную філасофію». Там вы пакрокава разбіраецеся з тым, чым ёсць філасофія, чым ёсць мысленне, і пачынаеце ў гэтых лекцыях са сцверджання пра ілюзію веды, якая нібыта характарызуе сучаснага чалавека і замінае яму ўваходзіць у філасофскую размову і мысленне. Давайте пагаворым пра гэту самую ілюзію веды сёння. Я б пачаў трохі з іншага, бо філасофія – гэта маё захапленне. Я ў захапленні ад яе. Але як гэта патлумачыць іншым, бо без такога захаплення ўсё, што распавядаецца з філасофіі, падаецца трохі марудным, сумным і нецікавым. І толькі захапленне дае магчымасць разбірацца, кемліва ставіцца да складаных, можа, часам, а нават часам і простых, але якія патрабуюць уважлівага стаўлення да гэтых паняццяў, рэчаў і так далей. А вось як патлумачыць сваё філасофскае захапленне? А тут яшчэ я ўзгадаў, што маё захапленне філасофіі мае два такіх этапы. Першы этап прыпадае на студэнцкія гады, калі я упершыню пазнаёміўся з грунтоўнай філасофіяй, захапіўся ёю, і гэта было, так бы мовіць, платанічная любоў да філасофіі. Платанічная ў тым сэнсе, што я чытаў, захапляўся, а сам не лічыў, што гэта моя справа, самому філасофстваваць. Я, так бы мовіць, звонку ставіўся да філасофіі. А вось калі ўжо я стаў метадолагам і далучыўся да метадалагічнай супольнасці, тут пачаўся мой новы этап захаплення філасофіі. Філасофія мяне захапіла ўжо як тое, чым я непасрэдна займаўся. І на той момант 2009 года я ўжо лічыў сябе філосафам. І вось гэта сваё захапленне мне хацелася перадаць і слухачам тых лекцый, і патлумачыць нейкім чынам. І тады я павінен быў разабрацца са сваім захапленнем, а што мяне вабіць у філасофіі, што менавіта я там шукаю і што мяне чапляе. І вось гэтае разважанне і вывернулася ў змест тых лекцый, у тым ліку пра ілюзію веды. Але калі я тыя лекцыі прачытаў на рускай мове, адразу ўжо тады ў мяне паўстала пытанне пра тое, а ці можна выкласці па-беларуску тое, што надумана на рускай мове. Не я першы, не я апошні засяроджваемся на тым, што немагчыма адарваць мысленне, моўленне ад мовы. І таму вось я пападаю ў цяжкую сітуацыю. Всю сваю адукацыю, ўсё сваё знаёмства з філасофіяй я атрымаў на рускай мове. Я, так бы мовіць, думаю часта па-руску, разумею па-руску, а час ад часу тлумачу тое, што я разумею па-беларуску. А бывае наадварот. Калі нешта можна падумаць толькі па-беларуску, а тлумачыць прыходзіцца па-руску, і тут паўстае розніца ў словах, бо немагчыма перадаць адназначна словамі адзін і той жа змест, адно і тое ж значэнне, нават у такіх падобных адна на адну мовах, як руская і беларуская. Ну вось як мы кажам, я разумею. Я разумею, ці па-руску я панімаю, і тое, што я разумею, я магу патлумачыць. Калі немец кажа, напрыклад, «Verstehen dich», я разумею цябе. І немец можа сказаць «Ich begriff deine Idee», я разумею твою ідэю. І тое мы кажам «разумею» па-беларуску, а немцы выкарыстоўваюць для гэтага два розных слова. Ці адно і тое ж маецца на ўвазе, калі гэта розныя словы. І таму паўстае яшчэ пытанне пра філасофскую мову. Я, конечно, магу перакласці begriff нямецкі іншымі словамі. Напрыклад,
я схапіў тваю ідэю, ці я ўцяміў тваю ідэю. Але гэта будзе пабытовая, так бы мовіць, простая мова. А філасофская мова, яна адрозніваецца ад пабытовай. Яна дысцыплінаваная, дысцыплінарная мова. І беларускаю моваю і філасофіяй ёсць пэўныя праблемы. Нягледзячы на тое, што ў нас быў Абдзіраловіч, у нас ёсць Кудовіч, шмат працы зрабілі Крукоўскі, Конан, Бабкоў, каб стварыць беларускую мову. Але пакуль беларусы не загаварылі філасофскую мову. Пабытовая мова часта больш дакладна схоплівае некаторыя рэчы, тым не менш пабытовая мова непрыдатная для філасофствавання. Філасофія патрабуе дакладнага карыстання словаў. Нават калі ў двух словаў супадаюць з 10 сэнсаў, якія яны перадаюць 9, і толькі адно адрозніваецца, для філасофіі істотна менавіта гэта адрозненне, і таму дакладна выкарыстоўваецца для кожнага з розных сэнсаў адпаведнае слова. І вось з гэтымі разважаннямі я пачаў думаць, а з чаго я магу пачаць выкладанне ўжо сваёй філасофіі, як адмысловага філосафа. І зразумеў, што мне трэба аднавіць ці распавесці пра тое, як увогуле філасофія даходзіла да сённяшняга стану свайго, у якім знаходжуся і я. Я адзін са шматлікіх сённяшніх філосафаў займаюся зусім не тым, чым займаліся старажытныя грэкі, філосафы іншых папярэдніх стагоддзяў. І яны па-рознаму ўсе разумелі, чым яны займаюцца. І кожны раз імкнуліся ўсвядоміць, чым жа ж яны займаюцца. І вось першапачаткова старажытнагрэцкія філосафы думалі, што яны здабываюць веду. Нягледзячы на тое, што яны памяталі выказванне аднаго з грэцкіх мудрецоў, якое гучала так: «Я ведаю, што нічога не ведаю». Яны ведалі дадатак да гэтага, які зрабіў Сакрат, што «я нават гэтага не ведаю». Але ж, тым не менш, амаль да таго, як паўстала сучасная навука, якую Рэндал Колінс назваў навукай хуткіх адкрыццяў. Філосафы ўсё яшчэ мелі уяўленне, ілюзію, што яны здабываюць веду. Калі паўстала сучасная навука з яе метадамі вытворчасці веды, здабывання веды, філасофія адчула пэўны шок, стрэс, і з'явілася уяўленне пра тое, што філасофія больш не канкурэнтаздольная ў вытворчасці веду. Тое, на што здольная ў гэтыя часы філасофія, гэта ў вытлумачэнні веды, хутчэй, а не ў яе вытворчасці. І філасофіі прыйшлося шукаць сваё месца у чалавечым мысленні, у культуры, у дзейнасці наноў. І філасофія працягвала існаваць, хоць былі заўсёды з таго часу заявы, што філасофія памерла. Тым не менш, вытлумачэнне веды, паглыбленне разумення таго, што мы ведаем, яно па-ранейшаму было актуальнае. Але калі навука працавала з ведамі, то для філасофіі найбольш актуальным, найбольш цікавым, найбольш прывабным было працаваць з тым, чаго мы не ведаем. І вось гэтая скептычная заява Сакрата, што хтосьці кажа, што ён ведае, што нічога не ведае, а я нават гэтага не ведаю, яна мела такі негатыўны сэнс, што, напэўна, тое, што мы ведаем, яно мала чаго вартае. Але напрыканцы сярэднявечча, на сканчэнні эпохі схаластыкі, Мікалай Кузанскі сфармуляваў ці вынайшоў новую катэгорыю, а менавіта вучонае неведанне, ці веданне пра тое, чаго мы не ведаем. І вось гэтая катэгорія
ведаць пра тое, чаго не ведаем, сталася новым выклікам філасофіі, і філасофія знайшла сабе месца на мяжы вядомага і невядомага, веды і таго, што мы не ведаем. В гэтым сэнсе першае, што мне хацелася б пазначыць і патлумачыць, гэта вось такія складаныя, цямныя, пакручастыя ці нават чварныя стасункі, адносіны філасофіі з ведаю. Бо калі навуковец можа адмыслова, прафесійна разважаць пра тое, што ён ведае, то філосаф і філасофія заўсёды імкнецца разважаць пра тое, чаго не ведае. Але выйсці на мяжу вядомага і невядомага так проста. Пад часы старажытнай Грэцыі, у эпоху Сакрата, амаль усе людзі, якія жылі ў той час, з якімі меў стасункі Сакрат, ведалі прыкладна адно і тое ж. Яны ведалі тое, што яны бачылі на ўласныя вочы, тое, пра што ім распавядалі вандроўнікі, якія гандлявалі з іншымі краінамі, ці ваенныя, якія прыходзілі з паходаў у іншыя краіны. Часам штосьці яны маглі чытаць у тых манускрыптах, якія тады існавалі. І ў гэтым сэнсе веды самого Сакрата, сафістаў, з якімі ён спрачаўся, палітыкаў, купцоў, рамеснікаў афінскіх, яны былі прыкладна аднолькавымі, таму Сакрату праз некалькі пытанняў і невялічкі кавалачак размовы удавалася выйсці на мяжу вядомага і невядомага і працягнуць ужо ўласную філасофскую размову. А ў наш час, калі, пачынаючы з 19 стагоддзя, вытворчасць веды набірае хуткасць, аб'ём ведаў нарастае экспаненцыяльна, то выйсці на мяжу вядомага і невядомага вельмі і вельмі цяжка. Трэба шмат чаго ведаць, каб дакрануцца да невядомага. Бо кожны асобны чалавек можа не ведаць шмат чаго. Але чалавецтва, іншыя людзі могуць гэта ведаць. І калі я чагосьці не ведаю, то самае разумнае, што я магу зрабіць, это спытацца ў таго, хто ведае. І людзі так і робяць. У пабытовых стасунках, нават у прафесіі. Проста, калі чагосьці не ведаем, шукаем тых, хто ведае, шукаем крыніцы, дзе гэтыя веды можна знайсці, і даведваемся. А дзе ж тады месца для філасофіі, якая працуе з неведамым, з невядомым? І невядомае ў наш час гэта не тое, чаго не ведае асобны чалавек, ці нават асобны філосаф, навуковец. А невядомае гэта тое, што невядома ўсёй навуцы, ўсёй філасофіі, ўсяму чалавецтву. У мяне тады пытанне. А у чым розніца паміж навукай, якая таксама працуе з пошукам новай веды, і філасофіяй, якая працуе на мяжы вядомага і невядомага? Ці гэта адно і тое ж? Тое, што я хачу давесці пра філасофію, гэта якраз не адно і тое ж. Бо навуковец, навука як прафесія, як такая, яна імкнецца здабываць веды і ідзе туды, дзе, скажем, з'яўляюцца новыя факты, ёсць новая эмпірика, ці з'яўляюцца новыя з'явы, якія трэба асэнсаваць. Філасофія ж разглядае сябе і чалавечае мысленне на мяжы вядомага і невядомага як праблему. То бок, яна імкнецца не столькі даведацца, колькі ўзняць праблему і абмеркаваць яе. Таму навука – гэта хутчэй дзейнасць, тэхнічная дзейнасць па здабыванню веды, а філасофія – гэта разважанне пра невядомае. І гэта зусім розныя рэчы. То бок філасофія не дае веды. Вось гэта пытанне, ці нават не пытанне, а сцверджанне гэтае, паўстала перад філосафамі на пачатку 19 стагоддзя.
Калі навука даказала сваю перавагу у вытворчасці веды, філасофія павінна была адказаць сабе на пытанне: а як мы з ведаю працуем? Ці здольныя мы, філосафы, здабываць веды? І сапраўды, тады філосафы зразумелі, што філасофія не можа рабіць адкрыццё. Калі нават філосаф і спрычыніўся да некага адкрыцця чагосьці новага, то гэта ён зрабіў навуковым метадам. А вось сам філасофскі метад, ці само філасофстваванне, яно хутчэй здольнае да вынаходніцтва. Вынаходніцтва нейкіх паняццяў, вынаходніцтва нейкіх ідэяў, а не адкрыцця гэтых ідэяў у тым, што ёсць у прыродзе, напрыклад, там, ці у грамадстве. Філасофія стварае, а навука адкрывае. Таму навука можа быць пазітыўнай, аб'ектыўнай. Калі ўжо яна чагосьці даведалася, пра штосьці даведалася, то даведалася. Гэта можа быць выкарыстана. А калі мы паглядзім на ўсю гісторыю філасофіі, то няма ніводнага сцверджання філасофскага, якое не аспрэчвалася б іншымі філосафамі. Усё, што выказваецца па-філасофску, яно заўсёды аспрэчваецца. І не так, як у навуцы. Калі паступова навука прыходзіць праз навуковыя рэвалюцыі да ўсведамлення таго, што нейкая веда састарэла і яе трэба замяніць на іншую нейкую веду. І у навуцы ёсць этапы, калі веды састараваюць і навукоўцы пераходзяць да іншых ведаў. Напрыклад, ньютонаўская механіка змяняецца тэорыяй адноснасці, квантавай механікай, але не адмаўляецца ньютонаўская механіка. Проста пазначаецца, што гэта прыватны выпадак квантавай механікі. У філасофіі нічога такога няма. У філасофіі ўсё спрэчнае, ўсё невызначанае, ўсё недакладнае. І на кожную тэзу абавязкова той же час, калі яна выказваецца нейкім філосафам, паўстае антытэза, аспрэчваецца. Гэта значна больш падобна на нейкую гульню, творчасць, вольны час і абсалютна непрагматычная рэч. Так паразважалі, ніякай больш-менш пазітыўнай веды гэта не дае, практычнага сэнсу не мае, то, напэўна, вельмі дарэчна кажуць, што філасофія гэта такі... Недарэчна кажуць. Філасофія мае велізарнае прагматычнае значэнне. Толькі гэта значэнне трэба зразумець. Вось я ж імкнуся да разумення гэтага і потым тлумачэння гэтага. Так, філасофская веда, філасофскае разважанне не падобнае на навуковае. Калі вы падыходзіце да філасофіі з навуковымі меркамі, то і паўстае вось гэтае недарэчнае меркаванне, што філасофія не здабывае веды так, як навука. Значыць, яна не патрэбная. А з якімі меркамі трэба падыходзіць? Давайте паступова. Давайте. І разбірацца спачатку не з пазітыўнымі сцверджаннямі філасофскімі, а з гэтымі пакручастымі, вычварнымі стасункамі і адносінамі філасофіі і веды. Філасофія пачыналася з сумнення у тым, што мы бачым, ведаем, здагадваемся. І яна па сённяшні дзень існуе менавіта як працягнутае, пралангіраванае сумненне. Сумненне ва ўсім, што мы ведаем. Навука дае пазітыўныя веды. Калі мы ўжо штосьці даведаліся, гэта пераходзіць у тэхніку, мы гэта робім і маем пэўны прагматычны пазітыўны вынік. Філасофія ставіцца да гэтага не так. Яна заўсёды наперадзе. Яна заўсёды на франціры таго, што чалавецтва ведае і чаго яно не ведае. Калі нейкая культура, нацыянальная, нейкая рэгіянальная ці нават глобальная адмаўляецца ад філасофіі, яна губляе энергію, магчымасць развіцця. Яна становіцца застойнай, стагніруе. Так паміралі шмат якія народы і цывілізацыі, калі пераставалі
мысліць, калі яны забівалі уласную філасофію, калі яна у іх там паўставала і была. Шмат якія народы і цывілізацыі памерлі нават не стварыўшы ўласнай філасофіі.